We will be listening and praying in Croatian and Italian, and we will have our English versions. We have the opening hymn. Хвала Христу, паважаны радыёслухачы. Сёння, зараз о 5 гадзіне, мы ў эфіры з сусветным ружанцам, які цяпер мы будзем маліцца разам з вернікамі, з каталікамі з усяго міру, таксама з Меджугор'я. Вось так. Зараз мы слухаем уступны гімн. Узначальваць малітву будзе айцец Піо Авітабіле з ордэну францішканаў. Зараз прагучыць прывітанне на італьянскай мове ад айца Піо. Дарагія браты і сёстры ў Хрысце, мы вітаем вас з вялікай радасцю і удзячнасцю з гэтага благаслаўлёнага месца, Меджугор'я, дзе мільёны пілігрымаў адчулі блізкасць Бога і пяшчоту нашай нябеснай маці. Сёння мы зноў сабраліся як адна духоўная сям'я, з'яднаная ў малітве святога ружанца, якая яднае народы, мовы і кантыненты. У свеце, які часта адзначаны страхам, падзеламі і няпэўнасцю, Марыя зноў заклікае нас вярнуцца да Бога, адкрыць для сябе супакой сэрца і моц веры. Тут для падножа блакітнага крыжа мы асаблівым чынам адчуваем, што неба ніколі не стамляецца ад чалавецтва. Бог працягвае шукаць сваіх дзяцей і заклікаць іх да навяртання, надзеі і святасці. Наша сённяшняя малітва ахоплівае ўвесь свет. Параненыя сем'і, моладзь, якая шукае сэнс жыцця, хворых, тых, хто страціў надзею, тых, хто яшчэ не пазнаў Божай любові, і ўсіх, хто носіць у сваім сэрцы схаваныя цяжары і маўклівыя пакуты. Мы давяраем усё беззаганнаму сэрцу Марыі, каралевы міру, і ўпэўненыя, што супольная малітва мае вялізную моц перад Богом. З верай пачнём цяпер малітву святога ружанца. Do not yet know the love of God, and for all who carry hidden burdens and silent sufferings in their hearts. We entrust everything to the Immaculate Heart of Mary,
Queen of Peace, confident that prayer offered together has immense power before God. With faith, let us now begin the prayer of the Holy Rosary. Nel nome del Padre, del In the name of the Figlio Father, e dello Son, Spirito and the Holy Santo. Spirit. Amen. Io credo in I Dio, believe in God, Padre the onnipotente, Father Almighty, creatore Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, Веру ў Бога Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, у Єзуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Отца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Вера ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскрешэнне цела і жыццё вечнае. Амен. resurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Тая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Першая радасная таямніца. Анёл абвяшчае Марыі нараджэнне Езуса. З Євангелія паводле Лукі. Бог паслаў анёла Габрыэля ў Назарэт, горад у Галілеі, да дзевы, заручаны з чалавекам па імені Юзаф, з дому Давідавага. Дзеве было імя Марыя. Анёл прыйшоў да яе і сказаў: «Радуйся, поўная ласкі, Пан з табою». І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо ты знайшла ласку ў Бога. Вось зачнеш ва ўлоні, народзіш сына, і дасі яму імя Езус». Меджугор'е застаецца месцам, дзе многія людзі зноў знаходзяць супакой сэрца. Сярод трывог нашага часу Марыя запрашае нас адкрыць дзверы нашых сэрцаў для Езуса, князя міру. Будзем маліцца разам, каб кожны чалавек мог сустрэць Хрыста і стаць міратворцам у сваёй сям'і, супольнасці ва ўсім свеце.
Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Queen of Peace, pray for us. Другая радасная таямніца. Марыя наведвае сваю сваячку Альжбету. З Євангелія паводле Лукі. У
тыя дні Марыя паспяшалася ў горную мясцовасць, у адзін горад Юдэі. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, дзіця ўзрадавалася ў яе ўлонні, і Альжбета, напоўненая Духом Святым, усклікнула моцным голасам: «Благаслаўлёная ты паміж жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго». І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам. Меджугор'е – гэта месца сустрэчы і ласкі. Тут многія людзі адчуваюць, што яны не самотныя, але акружаныя любоўю маці, якая вядзе ўсіх да Езуса. Будзем маліцца разам аб трыумфе беззаганнага сэрца Марыі і аб тым, каб кожны чалавек адчуваў сябе прынятым і любімым Богам. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Маліся за нас, хто цябе партунку шукае.
Третья радостная таємниця. Єзус, Син Божий, народжається від Діви Марії. Nel terzo mistero della gioia In contempliamo the third joyful mystery, З Євангелія Паводле Луки. У тыя дні вийшов загад Цезара Августа зрабіць перапіс усяго насельніцтва. Юзеф таксама пайшоў з Назарэта у Галілею ў Юдэі, у горад Давіда, які называецца Бэтлеем. Калі яны былі там, настаў час Марыі нарадзіць дзіця. Яна нарадзіла свайго першароднага сына, спавяла яго і паклала ў яслі, бо для іх не знайшлося месца ў заездзе. Меджугор'е вядома як спавядальня свету. Тут многія людзі пасля доўгіх гадоў аддалення ад Бога зноў адкрываюць для сябе радасць прабачэння і міласэрнасці. Будзем маліцца аб навяртанні сэрцаў і за ўсіх, хто адчувае сябе далёкім ад Бога, каб яны маглі нанова адкрыць прыгажосць веры. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Чацвёртая радасная таямніца. Марыя і Юзеф прадстаўляюць Езуса ў святыні. Nel quarto mistero della gioia contempliamo In the fourth joyful mystery, we З Євангелія паводле Лукі. presenting Jesus in the temple. Яны прынеслі яго ў Єрусалім, каб прадставіць пану. Быў у Єрусаліме чалавек па імені Сімеон. Натхнёны Духом Святым, ён прыйшоў у святыню. Калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб выканаць над ім прадпісанні закону, Сімеон узяў яго на рукі і ўзнёс хвалу Богу. Guided by the Spirit, Simeon came into the temple, and when the parents brought in child Jesus to do for him what Шматлікія святарскія, манаскія, сямейныя пакліканні нарадзіліся ў Меджугор'і. І сёння Бог працягвае заклікаць мужчын і жанчын ісці за ім з адвагай і шчодрасцю. family vocations have arisen from Medjugorje. Будзем маліцца за святароў, за сем'і і за ўсіх маладых людзей, якіх Бог заклікае да асаблівай місіі ў касцёле. Let us pray together for priests, for families, and for all young people whom God is calling to a special mission in the church. The prayers will be in Italian and Croatian. Padre nostro, che sei nei cieli, Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амен. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амен. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амен. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амен.
pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Mother of God, pray for us sinners. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Save us from the fires of hell. Lead all souls into heaven, especially those in most need of thy mercy. Maria, Regina della Pace, Mary, Queen of Peace, pray for us. Пятая радасная таямніца. Марыя і Юзеф знаходзяць Езуса ў святыні сярод настаўнікаў закону. З Євангелія паводле Лукі. Giuseppe e Maria si recavano ogni anno a Gerusalemme per la festa di Pasqua. Кожны год яго бацькі хадзілі ў Єрусалім на свята Пасхі. Калі Езусу споўнілася 12 гадоў, яны, паводле звычаю, пайшлі на свята. Праз 3 дні яны знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаў іх і задаваў пытанні. Усе, хто яго слухаў, здзіўляліся яго мудрасці і адказам. Калі бацькі ўбачылі яго, былі вельмі здзіўленыя, і маці сказала яму: «Сыне, чаму ты так зрабіў нам? Вось твой бацька, і я з вялікім болем шукалі цябе». Angosciati ti cercavamo. Ed egli rispose loro: perché mi cercavate? Non sapevate che io devo occuparmi delle cose del Padre mio? Кожны год тысячы маладых людзей прыязджаюць у Меджугор'е ў пошуках святла, праўды і надзеі. Марыя жадае накіроўваць іх крокі да свайго сына. Будзем маліцца разам, каб моладзь усяго свету адкрыла сваё сэрца Богу і знайшла адвагу выбіраць тое, што вядзе да сапраўднага жыцця і святасці. nasco e essi non avessimo sversa in
Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we sigh, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Dear listeners, the 5th decade was sung completely in Croatian. I hope that was something that you could join that decade as we come into an end of this rosary up on the blue cross on the hill in Medjugorje. We will continue to pray with the litany of the Loreto to our Blessed Lady. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe audinos. Christ, graciously hear us. Christe exaudinos. Christ, graciously Pater hear de us. celis Deus. Have mercy on us. Filii God, the redemptor Son mundi of the Deus. Redeemer of the world. Spiritus God, Sancte the Holy Deus. Spirit, have mercy on us. Sancta God, Holy Trinitas Trinity, Unus one Deus. God, have mercy on us. Sancta Holy Mary, pray for us. Sancta Holy Mother of God, Sancta Holy Virgin of Virgo Virgins, Mater Mother of Christi. Christ, Mater Mother of the Ecclesiae. Church, Mater Mother of, Divinae of Gratiae. Mercy, Mother of Divine Grace, Mater Mother of Castissima. Hope, Mater Mother inviolata. most pure, Mother Mater most chaste, intermelata. Mater Mother amabilis. inviolate, Mater admirabilis. Mater boni Mother consilii. of good counsel, Mater creatoris. Mother of Creator, Mater Mother of salvatoris. Saviour, Mater misericordiae. Mother of Mercy, Virgo prudentissima. Virgin most prudent, Virgo veneranda. Virgin most venerable, Virgo predicanda. Virgin most renowned, Virgo potens. Virgin most powerful, Virgo clemens. Virgin most clement, Virgo fidelis. Virgin most faithful, Speculum justitiae. Mirror of justice, Sancta sapientiae.
seat of wisdom, causa nostra letizia, cause of our joy, vas spiritual vessel, vessel of honor, singular vessel of devotion, mystical rose, Tower of David, Tower of Ivory, House of Gold, Ark of the Covenant, Lanua Celi, Stella Matutina, Morning Star, Salus Health of the Sick, Refuge of Sinners, Solace of Migrants, Afflictorum, Comfort of the Afflicted, Christianorum, Regina Angelorum, Queen of Angels, Regina Patriarcharum, Queen of Patriarchs, Regina Prophetarum, Queen of Prophets, Regina Queen of Apostles, Queen of Martyrs, Queen of Confessors, Queen of Virgins, Regina Queen of all saints, Queen conceived without original sin, Originale Concepta, Queen assumed into heaven, Queen of the Most Holy Rosary, Queen of families, Queen of solace, Regina Mundi, Queen of the world. Agnus Dei quitoris peccata mundi, Spare us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Lord. Agnus Dei Lamb of God, who takes away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Oremus. Let us pray. Grant, we beseech thee, O Lord God, that we, your servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and by the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may be delivered from present sorrow and obtain eternal joy. Through Christ our Lord. Amen. Preghiamo secondo le Let us pray intenzioni for del the Papa. intentions of the Padre Holy Father. nostro che sei nei Our cieli, Father, who art in sia heaven, santificato hallowed il be tuo thy nome. name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us Хлеба нашего штодзённого дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Святая Мария, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и навеки вечные. Амен. as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Дарагія браты і сёстры, завяршаючы гэтую малітву, мы ўзносім нашу падзяку Пану за ўсе ласкі, атрыманыя сёння праз заступніцтва каралевы міру. Шчыра дзякуем усім вам, хто маліўся разам з намі з розных куткоў свету. Нягледзячы на фізічную адлегласць, мы былі адным сэрцам і адной душой у малітве. Няхай мір Меджугор'я мы панясем у нашы дамы, сем'і, месцы працы і супольнасці. Марыя заклікае нас ніколі не стамляцца ад малітвы, бо малітва змяняе чалавечае сэрца і адкрывае шлях да Божай ласкі. Цяпер даверым нашаму нябеснаму Айцу усе інтэнцыі, якія носім у сваіх сэрцах. Міласэрны Ойча, дай мір народам, параненым вайной, і суцеш усіх, хто пакутае целам і духам. Амен. Пане, дакраніся да сэрцаў тых, хто жыве далёка ад Цябе, даруй нам ласку шчырага навяртання. Амен. Святы Ойча, умацуй сем'і, абараняй моладзь і ўздымі новыя святыя святарскія і мянаскія пакліканні. Амен. Божа любові,
Паскоры час трыумфу беззаганнага сэрца Марыі і абнаві свет Тваім мірам. Аман. Благаславі ўсіх, хто ўдзельнічаў у гэтай малітве, і ўчыні, каб яны былі сведкамі Твайго святла ў свеце. Аман. Благаслаўленне на лацінскай мове. May the Lord God be with you. The blessed of blessing. May God bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. With joy in our hearts. Peace to you all. І зараз гучить заключний гімн. I really feel that this has been a very beautiful moment. And seeing these people at the top of the hill, at the Blue Cross, praying to Our Lady, together with us all around this whole world, united in this prayer as the as the priest was saying. I'm trying to remember his name, bless him. It was, as the priest was saying, we are united in soul. It was presided over, yes, by Fra Pio Avitabile, and it was a beautiful time to be united in soul and in prayer, to know that we are all, I felt the presence of being there. Very beautiful rosary. I hope that you as listeners really enjoyed it. I want to thank you so much for joining us today for this live rosary from this Blue Cross in Medjugorje to celebrate today the 45th